Ён быў самым багатым магнатам Рэчы Паспалітай. Па колькасці і сіле свайго прыватнага войска ён мог супернічаць з некаторымі еўрапейскімі манархамі. Вёў сапраўдныя войны з суседзямі. Але у гісторыі і, я б сказаў, увогуле ў народнай памяці пані Каханку застаўся, на маю думку, найперш дзякуючы сваім дзівацтвам. Давялося мне нарадзіцца ў цяжкія часы. Сляпым быў, але дарогу шукаў, а людзі казалі, што я гарэза. Вызвалення айчыны страшэнна прагнуў, але хто мог ведаць, у чым яно было? Пры жыцці прыняў цяжкую кару, заплаціў за ўсё злішкам, грашыма, крывёю, слязьмі, выгнаннем, бедамі, пане Каханка. Гэта былі апошнія словы чалавека, што ўвайшоў у гісторыю вялікага княства літоўскага як адзін з самых заможных арыстакратаў не толькі на радзіме, але і ў заходняй Еўропе. Яго можна назваць у прыватнасці беларускім Мюнхгаузэнам, бо ён быў вялікі аматар прыдумляць неверагодныя гісторыі, прычым сам, напэўна, шчыра ў іх веру. Любіў ён расказваць, як сам сябе выцягваў з дрыгвы за валасы. Згадваю пачутую, дарэчы, мне свіжы ад простай прыхажанкі фарна Нясвіцкага касцёла гісторыю, як пані Каханку ў налібоках злавіў чорта і 3 дні адмачваў яго ў святой вадзе. Станіслав Карэль Радзівіл нарадзіўся ў сям'і вялікага гетмана Міхала Казіміра Рыбанькі і Францішкі Уршулі Вішнявецкай. Адукацыю атрымліваў спачатку дома, потым у езуіцкай школе. Пра тое, як навучаўся капрызны малады магнат урода ў маёнтку, захавалася цікавая гісторыя. Настаўнік, каб вучоба ішла шпарчэй, замацаваў у двары вялікую драўляную дошку з азбукай, а Карэль з сябрамі стралялі ў яе з пісталетаў, запамінаючы такім чынам літары. Сваю мянушку, пане Каханку, Станіслав Карэль Радзівіл атрымаў ад таго, што такімі словамі ён заўжды звяртаўся да суразмоўцаў. Карэль Станіслав Радзівіл вельмі рана стаў асобай публічнай і пачаў займацца вялікай палітыкай. У тае часы за ўладу змагаліся 2 вялікія групоўкі – Радзівілы і Чартарыйскія. Але спачатку фартуна часцей усміхалася менавіта нясвіжскаму ўладару. У 1762 годзе воляю караля вялікага князя Аўгуста III Карэль Станіслав Радзівіл атрымаў тытул ваяводы віленскага і зрабіўся галоўным сенатарам вялікага княства літоўскага. Менавіта пане Каханку аказаўся адзіным магнатам, што аказаў узброены супраціў расійскім войскам падчас інтэрвенцыі 1764 года. Але ў бітве каля рэчкі Шчары яго корпус быў разбіты, а сам магнат вымушаны быў бегчы за мяжу. Толькі праз 3 гады пане Каханку вернецца на радзіму і адразу акунецца ў вірлівае палітычнае жыццё Рэчы Паспалітай, ачоліць Радамскую канфедэрацыю, накіраваную супраць Чартарыйскіх і Панятоўскага. Аднак неўзабаве будзе вымушаны зноў на доўгі час пакінуць радзіму. У гісторыі дбаннямі найперш расійскай агітацыйнай машыны замацаваўся адмоўны вобраз пані Каханку – разгульнага, разбэшчанага, нястрыманага. І зараз ужо дакладна невядома, што з тых дзікіх гісторыяў праўда, а дзе пашчыравалі царскія гістарыёграфы. Любіў агаломшыць сучаснікаў некім экстравагантным учынкам. Мы нават гэта археалагічна прасачылі.
падчас раскопак Мірскага замку, які таксама належаў Радзівілам, мы знайшлі фрагменты спецыяльнага кубка для піцця керамічнага з падвоенымі сценкамі, з дзірачкамі. І вось туды в гэты кубак налівалася віно, давалася госцю. Калі госць быў вопытны чалавек, ён павінен быў пальцам на ручцы, за которую трымаўся, заціснуць дзірачку і тады спакойна віно выпіваў. А калі госць невопытны, ён пачынаў піць і на яго, на кунтуш, на яго адзежу, на твар, з усіх дзірачак прыскала віно. Госці смяяліся. Вот такія бяскрыўныя забавы. Не ўсе князевыя забавы былі такія бяскрыўныя. А часам ён, напрыклад, загадваў селянам залезці на дрэвы і куваць, як зязюлі. А сам браў стрэльбу і паліў па гэтых няшчасных птушках перцам. Аднак пры ўсёй эмацыйнасці характару Карль Станіслав Радзівіл заўжды заставаўся патрыётам сваёй айчыны. Магнат быў адным з тых, хто выступіў супраць пратэктарату Расійскай імперыі, а пасля стаў значнай фігурай сярод удзельнікаў Барскай канфедэрацыі аб'яднання шляхты дзеля абароны незалежнасці Рэчы Паспалітай. Як палітык, пане каханку хіба не быў узорам. Меў вялікія ўплывы дзякуючы сваім багаццям і антырасійскія погляды. Ваяваў з расейцамі, пасля паразы прасіўся ў імператрыцы расейскай вярнуць маёнткі, вярталі маёнткі, пасля зноў ваяваў і зноў прасіўся. Ну, хіба якраз той выпадак, калі пры любой уладзе яго не чапалі, таму што занадта моцныя меў уплывы одной клиентелы некалькі тысяч шляхты, не кажучы уже про войска. І за гэтую любоў да айчыны і жаданне абараняць яе, пане каханку паплаціўся і выгнаннямі, і пазбаўленнем маёмасці і тытулаў. Аднак любові сваёй застаўся верным да канца жыцця. Я люблю карону, але няма нічога лепшага, як наша Літва, часта казаў магнат. Памёр Карль Станіслав Радзівіл у 1790 годзе, маючы 56 гадоў. Патрыёт, арыстакрат, абаронца айчыны, дзіця свайго часу, яснавяльможны пане каханку. Магчыма таму, што пане каханку сам любіў падарожжы, меў авантурны характар, яму вельмі падабаліся цыганы. І у выніку такой любові на уладаннях Радзівіла ўзнікла цыганскае каралеўства. Шляхціцу Яну Марцынкевічу валадар Нясвіжа надаў годнасць цыганскага караля, той збудаваў у міры свой палац і караляваў там 12 гадоў, не раз запрашаючы пані каханку на гасціны. Дарэчы, гэтыя падзеі натхнілі Владзіміра Караткевіча на стварэнне вядомай яго аповесці «Цыганскі кароль».